Перадусім, ну, вось цікаўнасць выклікае, ці адбываецца нейкая змена вектары у беларускай прапаганды, ці яны перасталі змагацца замест змагання з палітычнымі апанентамі, змаганне перайшло супраць, можна сказаць, ужо сімвалаў Беларусі, выбітных асобаў. Што адбываецца, чаму Быкаў? Видите, я думаю, что не. Я на початку расскажу такую байку мастацкую советских часов. Значит, поводле этой байки тогочасный знакомитый комик Аркадий Райкин нейк трапіў у Кремль, его запросили, он был там на банкете, сидел побач с Брежневым, на штосьці ему скардзіўся. И Брежнев его поляпал по плече и сказал: «Аркаша, логики не ищи». Ось я думаю, что это вельмі короткое тлумачэнне до того, что вы сказали. Шукать тут некую логику, некую линию, хай и там такую как бы диктаторскую, ну не выпадая. Радио «Свобода» выдала 94 книги в своей библиотеке «Свободы» вот с 2002 года. Забаронены з іх былі 5, ну вот признаныя экстремистскими материалами. Вось гэтымі днямі была прызнаная такой кніга «Быкаў на свабодзе». Але было яшчэ выданне, аўдыёвыданне, дзе сам Быкаў начитваў сваю кнігу «Доўгая дарога дадому». Она не была заборонена, она не признана экстремистскими материалами. Была признана экстремистскими материалами книга «100 цитатов Светланы Алексеевич на свободе». Але таксама была книга «Алексеевич на свободе», подобная як книга про Быкова. Она не была забороненная. Мой коллега Сергей Навумчик написал такую антологию найноўшай беларускай гісторыі годы 91, 2, 3, 4, 5, 6. З іх 2 были признаны экстремистскими, 92 и 93. Чаму 91, 4, 5 не были признаны? Цяжка адказаць. Ясна, што у адпаведных чыноўнікаў, суддзяў ёсць пэўная установка. Радио «Свобода» – это вораги, это экстремистское формование. Быкаў особо не пожаданное, хотя все ж таки народный письменник, трэба разбираться, як той казаў. И тому вот камусьці эта книга «Быкаў на свободе», вы маете рацию, 2004 года, уже больше за 20 годов прошло, вот трапила на вочы, вот трапила некому озаренку, может где-нибудь букинисте там, где. И он поднял хвалю. Як так? Это ж контра, это ж вораги, это... Ну, адрэагавалі, приняли сигнал. А тое, што як бы дзесьці яшчэ ёсць шмат кніг і ў тым ліку бібліятэкі «Свободы», ну вот не хочется сурочить. Но это не так, что вот есть 94 книги, мы забороняем все. Не советские все-таки часы. Вот что на вочы трапілася там цэнзару, ці Азаронку, ці Бондаровой, кому-нибудь. Вот на то и так и адрэагавалі. А на іншае могуць і не адрэагаваць. Ну, паглядзім, калі пачнецца кампанія, калі пачнуць, скажем, ізымаць з бібліятэк, з кнігарань кнігі Быкова, ну, тады вот цяперашняя сітуацыя будзе як бы першым сігналам того, что вот абвешчаны новы курс. Калі гэтага не будзе, то вот это маё тлумачэнне, что логики не ищи, оно, хутчэй за все, будет ближе до истины. Ну, вы такую логику агучылі все-таки, что на вочы трапіцца прапагандыстам, Азаронку ці Гігіну, так? І у меня ў сувязі вот з гэтым ёсць пытанне, ці не выглядае эта вот ситуация, вы узгадывали Кремль на пачатку свайго спіча, то я таксама, можа, прыгадаю, что ну, розныя там меркаванні ёсць, а там Путин хоча вайны, а вось некая вежа Крамля не хоча, напрыклад, так? Так, можа, і у нас, у Беларусі, у кіроўнай номенклатуры, эліце гэтай, нейкія, ну там, што у нас там, вежы, не вежы, так нейкія групы хочуць, вось як група Гігіна, напрыклад, я толькі прыгадаю ягоную цытату, літаральна вось з лета 2026 года, ці будзе адліга, будзе вам па галаве адліга, будзем искореняць до конца. Не Рагнай, это вось зачыненыя крамы з нацыянальнай адзеннем, так,
ни этим Грюнвальдом ничего не закончится, так? Как книгаўку, это вось Янушкевича, так, выдавецтва книжную краму, когда-то испепелили просто так и дальше будет. То бок мы бачым відавочна, што гэтая група, як Гігін, як Азаронак, які сёння абурыўся таму, што міліцыянт атрымаў вымову за тое, што адказаў... Так, міліцыянт это быў, за тое, што адказаў грамадзяніну Беларусі ў пісьмовай форме не па-беларуску, як да яго звярталіся, а па-расейску, і атрымаў вымову, так, які закон вымагае. Дык вось ужо так, Азаронак бураецца. Дык можам мы сказаць, што у нас ёсць ва ўладзе, в элітах, такая група людзей, которая хотела бы фактычна вось не захапіць, можа, ўладу, але каб фактычна все кнігі Быкова вынеслі з бібліятэкаў. Ну, то вот можа нам за этим сачыць? Ну, я думаю, что так. Я думаю, что там есть люди с разными все-таки подходами. Часом это как бы выплюхивается на поверхню. Коли вы памятаете, вот была такая, она ее, здаецца, гарадзенская чыноўніца, здаецца, по прозвищу Вараніца, коли я не помыляюсь, она такая лукашистка, затятая, она в 20-м годзе ладила этой манифестации за Лукашенко. Але быў яе выступ, я памятаю, калі яна сказала, ну, слухайте, ну, хопіць этой азаронкаўшчыны, ну, хопіць ужо травіць все беларускае, ну, это неяк дзіка, вось. Часам, як бы, такая неяўная дыскусія адбываецца паміж, ну, ось, ізноў жа гэтым лягерам азаронкаўскім, умоўна кажучы, і, напрыклад, там той жа Марзалюк можа штосьці выказаць такое больш памяркоўнае, больш спрыяльнае, ну, хоць нейкім прыкметам беларускасці. И я думаю, что в этом сенсе вот это как бы другое крыло, и оно опирается не только на как бы там некие свои белорусские сантименты, национальные сантименты, но и на как бы меркаванне, аргументы, якія ёсць, я думаю, в голове и Лукашэнкі, что как бы паслядоўнае правядзенне, развіццё, так сказать, линии русского свету, что коли вот Беларусь это только Россия, это русский мир, тогда, а власне, кто такие Лукашенко? Навошта Лукашенко? Ну, можно поставить русского генерал-губернатора, хай кіруе. И паколькі Лукашенко это как бы усведомляе сам, то вот и атрымліваецца, что, скажем, пэўны час таму здавалася, что, напрыклад, тая ж Бондарева, ну, ледзь не за галоўны ідэолог Беларусі. Ну, вот как-то она посунули вот ее. Так, а хто цяпер тады галоўны ідэолог Беларусі? Хто? Вось на аснове чаго прымаюцца гэтыя рашэнні? Як прымаюцца гэтыя рашэнні? Ну, ведаеце, я думаю, что галоўны ідэолог Беларусі, конечно, Лукашенко. Вось. А все астатняе на яго розныя людзі спрабуюць уздзейнічаць, і в выніку атрымліваецца, ну, некая раўнадзейная вось этих розных плыняў, розных фрагментаў, як бы мовіць, этого уладнага апарату. Па нейкіх пытаннях яны могуць быць згодныя, па нейкіх пытаннях вот адбываюцца такія як бы сутыкненні. Часам як бы, ну, не тое, што яны наўпрост уплішваюцца, мы этого як бы не бачым, но я думаю, што уважліва сочаць за гэтымі спрэчкамі ў Расіі адпаведныя людзі, вот, і яны як бы яны, зразумела, за сваіх, яны за таго ж Азарёнка, за Гігіна, але паколькі, ну, Беларусь все-таки не правінцыя Расіі, то вот так вот просто, так сказать, загадаць, что называется, яны не могуць. Пакуль сказаць, что вот Азарёнак перамог, ну, Азарёнак надта маленькі, ну, Гігін окей, хотя Азарёнак больш бачны, ну, хутчэй нечым так. Ну, это не зусім так. Глядзіце, и в этом сенсе, ну, глядите, вот як бы в принципе вот эта вся, скажем, линия адносінаў со Злучанымі Штатами, ну, она вот в русский свет не зусім, в русский мир не зусім вписывается. И мы памятаем, як русский мир, так сказать, аутентичный, як Москва вот некалькі месяцаў тому, ну, просто наўпрост рэагавала и казала, что это шкодна, что это небяспечна и гэтак далей. Ну, як бы процесс протягивается,
перамовы працягваюцца, і таму вот мне здаецца, што вот эта ситуация с перамовамі са Злучанымі Штатамі показвае, што ну вот не так все однозначно з взаимодзеяннем, сутыкненнем гэтых двух ліній. Хаця як бы забараніць книгу Быкова, это, конечно, запросто, и это та ахвяра, на якую, умоўно кажучы, іншы лягер, які за тое, што все ж таки хоць штосьці беларускае заставалася, он наўрад ці можа ўплываць. Ну, вось акурат Быкаў таксама шмат крытыкаваў і казаў пра пагрозу расійскага імперыялізму. Уласна, гэтая сітуацыя ці не сведчыць пра тое, што русский свет наступае, але калі Лукашенко ўсё ж таки абараняе нейкім чынам сваё, каб самому захаваць уладу, то ці мы можам казаць, што ну, не пабачым мы забароны далейшых твораў Быкава ў той жа школе, напрыклад, ці не будзе вымання ў бібліятэцы гэтых твораў. Все ж таки на гэтым скончыцца ціск. Ну, я думаю, что так. Тут, ведаеце, яшчэ такі важны, мне здаецца, момант, што калі я не памыляюся, по-моему, Быкову дали народного письменника еще в Советском Союзе. Ну, орден Ленина он докладно атрымаў еще в СССР. И тому ён як бы, як не дзіўна, ён уваходзіць как бы в советский беларускі арэапах. Вось. А чапаць советский арэапах, ну, это як бы... А хто завтра? Купалу скасуюць, Колоса скасуюць, ну это как-то. А што застанецца тады вот той аргумент, про які я сказаў. А што такое тада Беларусь? Чым она адрозніваецца ад Тамбовскай вобласці России? Так в Тамбовской области як бы там губернатор просто Путиным призначается. Тамбовскому губернатору Трамп не тэлефануе і не пасылае дэлегацыі на перамовы. А кіраўніку якой-ніякой, але все-таки незалежнай Беларусі вот посылае. А і Лукашенко хочется, каб посылали. И тому тут такое тонкая, я бы сказал, ситуация. З аднаго боку так наступае, зразумела, асабліва пасля 20-22 году, і это бачна, тым ліку і культурнай сферы. Вот. Але ну, ёсць у этого пэўныя механізмы, якія гэтаму супрацьдзейнічаюць, якія ўсё ж таки не дазваляюць ператварыць Беларусь там ці ў ЛНР, ДНР, Тамбовскую вобласць прыгаданую там, ці какую Челябінскую. Вось. Так што пакуль этого не адбылося. А тое, што як бы можа адбыцца, ну, ведаеце, такія галасы па шчырасці яшчэ в 94 годзе, калі Лукашенко да ўлады прыйшоў, што все, Лукашенко, это Беларусь будзе ў России. Ну вот не в России Беларусь, при всім при тым.